Навіна, якая прымусіла ўздрыгнуць тысячы інтэрнэт-гандляроў і пакупнікоў. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю афіцыйна пацвердзіла, продаж тавараў праз соцсеткі і месенджеры ў Беларусі цяпер пад забаронай. Інстаграм, тык-ток і тэлеграм у адзін момант перасталі быць гандлёвымі пляцоўкамі. Цяпер яны могуць служыць толькі вітрынай для рэкламы. А вось сама здзелка павінна быць вынесеная за межы прыкладанняў. Чаму гэта адбылося менавіта цяпер? Паводле март соцсеткі прызнаныя самай рызыкоўнай зонай. Толькі за мінулы год ведомства разгледзела больш за 11 тысяч скаргаў на дыстанцыйны гандаль. Паводле закона, інтэрнэт-крама – гэта сайт, зарэгістраваны ў нацыянальным сегменце на беларускім хостынгу. Усё астатняе – па-за законам. Калі прадавец прапануе вам аформіць замову ў дырэкт або перавесці грошы на картку, яму пагражае штраф у больш чым 1100 беларускіх рублёў. Рэакцыя бізнесу і пакупнікоў была прадказальнай. У каментарах пад навіной сапраўдны пажар. Дробныя прадпрымальнікі абураныя. Стварэнне сайта – гэта велізарныя выдаткі на хостынг, рэгістрацыю і дызайн. Шмат хто лічыць, што прасцей будзе сысці ў цень і гандляваць у шэрую. Пакупнікі таксама скардзяцца. Ім зручна купляць там, дзе яны бачаць прыгожае відэа і фота. І зусім яны не хочуць рабіць лішнія клікі і пераходзіць на вонкавыя рэсурсы. Пад ударам апынуліся і рамеснікі. У каментарах да навіны яны пішуць, што ствараюць мастацтва, а іх чамусьці прыраўноўваюць да буйных карпарацый з аддзеламі праграмістаў. Аднак ёсць і тыя, хто даўно чакаў гэтых абмежаванняў. Гэта ахвяры ашуканцаў і добрасумленныя бізнесмены. Дык што ў выніку? Гандаль у соцсетках не знікне, але ён мусіць трансфармавацца. Рамеснікам пакінулі магчымасць прадаваць сваё пры ўмове размяшчэння поўнай інфармацыі. Астатнім жа давядзецца завесці афіцыйны сайт. Ці стане наш інтэрнэт-шопінг больш бяспечным, або проста заб'е дробны бізнес і ён знікне з радараў, пакажа час. А вы гатовы адмовіцца ад пакупак у дырэкце? Чаму гэта беларускія чыноўнікі раптам узяліся за інтэрнэт-гандаль? Гэта нейкая ў Беларусі вялікая сфера? Чаго яны там шукаюць? Там ёсць грошы? Там ёсць грошы. Насамрэч не раптам. Насамрэч указ Лукашэнкі існуе ад 2010 года, ад лютага. То бок усе, хто гандлюе ў інтэрнэце ў Беларусі, мусяць мець свой вэб-сайт у даменнай зоне бай ці бел, і павінны хосціцца ў Беларусі. Не ведаю. Хосціцца, што гэта значыць? Гэта значыцца размяшчаць сваю старонку ўнутры Беларусі. І што, усе гэтыя інстаграм-продажы паслугаў, нагаточкаў, нейкіх там для дзіцяці, нейкіх капялюшыкаў, яны ўсе маюць свой сайт, мелі свой сайт? Яны мусяць мець свой сайт згодна беларускага заканадаўства, згодна указу Лукашэнкі, нават ад 2010 года. Што адбылася? Гэта міліцыянты, як кажуць, шуганулі беларусаў, бо вырасла новае пакаленне не шуганае. Якое вырашыла, што там... У тиктоках можна, інстаграме ўсё прадаваць. Все ліберальны рыначак і гэтак далей. Як кажуць, не шугалі людзей, і новае пакаленне нарасло. Слухай, я ведаю, што, па-першае, як ты кажаш, эканамічны такі аглядальнік шуганулі. Па-першае, блогераў, якіх занеслі ў рэестр, але блогеры рабілі рэкламу нейкіх тавараў. А ў чым розніца зараз, калі ўжо забараняць будуць гандаль ад саміх прадпрыемстваў, у чым розніца паміж рэкламай і гандлем у інтэрнэце? Розніца ў тым, як праходзіць аплата і як вы яе робіце. То бок вы можете працягваць рабіць маркетинг і лідагенерацыю, як кажуць, праз любыя соцсеткі. То бок выставляць свой тавар, паказваць іх і так далей. Але што вы не можете рабіць, вы не можете ўзяць заказ. То бок нават праз дырэкт вы не можете ўзяць заказ. Все, што вы можете зрабіць, гэта вы можете даць спасылку на сваю веб-старонку і там аформіць заказ. І аплаціць праз ЕРЫП яшчэ трэба. ЕРЫП. А які сэнс вось менавіта ў такой забароне? Добра, у мяне ёсць свой сайт, але чаму я пры гэтым не магу рэкламаваць... Рэкламаваць ты можаш, але прадаваць ты павінны, але яшчэ істотна не толькі сайт, у гандлёвым рэестры трэба быць. У нас ёсць уже рэкламны рэестр, івентарскі рэестр, блогерскі рэестр, рэестр артыстаў, вось рэестр гандлю ў інтэрнэце. Кожнаму чалавеку па рэестру. Ці існуе якая, дзе праходзіць тая мяжа паміж рэкламай у соцсетках і продажам? Вось як зразумець?
Калі пайшлі грошы, гэта ўжо продаж. Куды яны? А яны пайшлі на афіцыйныя... Не, давай я тебе на рахунок. сейчас вядоўцы распавяду. Вось калі ты рэкламуеш сабе, я такі прыгожы, Дзяніс Дудзінскі, паслугі, як кажуць, у Беларусі тамады, вядоўцы, усяляка. Тады, калі ты просто прыгожы, ну, усе палайкалі і добра, і зрабілі сабе, захавалі. А калі табе пішуць: Дзяніс, вітаем, у нас у Магілёве будзе свадьба, зрабіце бронь, вось вам перадаплата па умове, па дагавору. Вось, як толькі у вас з'явіліся, так, я разумею, Так. фінансавыя адносіны, усё гэта продаж паслугаў. Так, і адразу на ўласную веб-старонку і там аформіць. А для чаго гэта робіцца? Каб збіраць падаткі і каб кантраляваць. Каб не было гэтых Ну, продажаў. мо Дзяніс неякасную паслугу зробіць, напрыклад. Калі прадпрымальнік не ІП, дык ён мог браць вось гэтую плату і кэшам, як кажуць, і нейкімі пераводамі на рахункі, і пасля ўносіць дэкларацыю. Тут галоўнае, што цяпер усіх абавязалі вось гэты там хостер-байт і іншае, то бок мець прывязку сваёй платформы і нічым не гандляваць. Напрыклад, ты не можаш зараз зрабіць Patreon ці Buy Me Coffee з Беларусі, і каб табе там туды нейкія грошы паступалі за твае паслугі, не можаш. Ёсць удакладненне, калі ты фізічная асоба, альбо калі ты з'яўляешься рамесленнікам, то ты ўсё яшчэ можаш рабіць гэта. Вось, ну, які тут можа быць прыклад? Вы зрабілі нейкі хендмейд і хочаце прадаць, то бок гэта ваша ўласная праца, то вы можете не рабіць веб-сайт. Ці, я не ведаю, вы хаціце прадаць рэчы нейкія свае. Таксама можете гэта зрабіць. Праз соцсеткі. Так, можете праз соцсеткі гэта рабіць. Як гэта паўплывае на ІПшнікаў, бо... І малы бізнес увогуле. Бо гэта ж, ну, іх жа будуць прывязваць да таго, што вы прадавалі, вы не проста рэкламавалі, вы прадавалі. Ну, як? Так, звычайна будуць шукаць і знойдуць тых людзей, якія вось зрабілі памылкі, якія нешта там прадалі праз дырэкт, праз асабістыя чаты і так далей. Вось для чаго гэта робіцца? Падаткі сабраць. Грошы. Грошыкі, гэта першае. Другое, гэта кантроль. Кантроль, што ты там прадаеш. Ну і там плюс пойдзе усялякі асартыментны гэты пералік, як кажуць. Ну, не ведаю, калі вы ІПшнікі там гандлюеце чымсьці, не ведаю, адзежу нейкую прадаеце, ну, будзеце яшчэ каментарн прадаваць, напрыклад. Самае цікавае, што, ну, адное, калі гэта нейкія тавары, а рынок паслугаў, б'юці-паслугаў у Беларусі, ён жа ўсе нагаточкі, усе броўкі, яны ўсе брывы, яны ўсе там. Так, вось нагаточкі, броўкі, яны ўсе ў ІП пойдуць і ўсе на веб-сайт пойдуць. Выключэнне можа быць, напрыклад, калі вы рамесленнік, фотограф. Бок у вас ёсць вось такая паслуга, якая мае пачатак, канец і вынік. То вы у такім выпадку вы можете быць рамесленнікам. Ці вы, напрыклад, тамада, вы можете асабіста працуючы там зладзіць вяселле. А калі вядоўца? Ну, калі не тамада, гэта адно і тое. Ніколі такога не бывала. Ну, я так разумею, калі, ну, ты кажаш пра падаткі, гэта ўсё ж такі пра тое, што фізічныя асобы і ІПшнікі некаторыя, яны пазбягалі гэтай падатковай. Я, калі шчыра, я не разумею, як можна пазбегнуць падатковай у Беларусі, бо ўсе твае транзакцыі заўсёды на віду. Дарэчы, не пуганае вось гэтае новае пакаленне, яно: а вы ведалі, што падатковая бачыць кожную твою транзакцыю, пішуць яны ў трэц. То бок гэта вось для новых людзей, для самых маладых? Так, гэта цалкам для новых людзей, плюс ІПшнікі, яны зараз працуюць у такіх больш жорсткіх умовах падатковых. То бок з ІПшніка можна ўзяць больш падаткаў, чым з прыватнай асобы. Ну і праз гэта таксама вось пачынаюць зноў іх заганяюць у стойлы, як кажуць. А гэта звязана, то бок, з тым, што вось зараз ІП перабудоўваецца ці ў ООО гэты, ці павінны выбраць сабе новы нейкі від дзейнасці, які, можа, там раней не існаваў, зараз будзе існаваць. Гэта для таго, каб яны пераходзілі ў ІП і не пераходзілі ў як у Расіі, у Беларусі, на сабе, калі работаеш, фізічная асоба з якім-то адзіным падаткам, вось як гэта фіксаваным падаткам. Калі ты не ІПшнік, а фізічная асоба, якая займаецца... Самазанятыя. Вось гэта для гэтага робіць, каб 16% плаціць, напрыклад, а не гэтыя там 6%? Так, каб плаціць больш, так. І кантраляваць. І прымушаць вас, напрыклад, калі вы гандлюеце абуткам, адзежам, гандляваць белвестам, каментарным і так далей. Слухай, ну это зразумела, што зараз час абмежаванняў. Якія яшчэ, вось як ты мяркуеш, твой прагноз, магчыма, абмежаванні ў сферы
онлайн-гандлю і для малага бізнесу ўвогуле ў Беларусі? Ну, Што яшчэ там у іх? Я пакуль што не ведаю, што для малога бізнеса і пышнікаў робіцца. Хутчэй за ўсё, бліжэйшым часам вось гэтыя расійскія пляцоўкі, Wildberries і такога кшталту іх пасадзяць у Беларусі на беларускія дамены і на беларускі хостынг. Гэта таксама адбудзецца. Пакуль што гэта не адбылося вось так цалкам. Озон, Wildberries і гэтак далей. Гэта што дрэнна, ты так кажаш, нібыта гэта дрэнна? Гэта ж будзе пашыраць магчымасць прадаваць гэтыя паслугі, не? Я не кажу, што гэта дрэнна. Залежнасць ад расійскага гандлю, перш за ўсё. Што, напрыклад, дрэнна можа быць для гэтых пляцовак і для іпэшнікаў, тое, што Марх па-беларуску пачне навязваць вось гэтыя асартыментныя пералікі, то бок, будзе піхаць, не ведаю, утулкі бабруйскага завода утулак, там, не ведаю, там, касцюмы Камінтэрн, не ведаю, там, адзежу, абутак і гэтак далей. То бок вы не зможаце проста рабіць свой бізнес, вы будзеце вымушаны яшчэ там і цягнуць дзяржаўны бізнес наперад.